Siostry z mертвых powstanki zapraszają na majowe nabożeństwa. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Вислухай нас, Отче з неба Божа, змилуйся над нами, Сыне Откупитель свету Божа, змилуйся над нами, Духу Святый Божа, змилуйся над нами, Святая Тройца, Единый Божа, змилуйся над нами. Святая Мария, за нас молись, Святая Богородица, за нас молись, Святая Панна над панами, за нас молись, Матерь Христова, за нас молись, Матерь Костела, за нас молися, Матерь ласки Божией, за нас молися, Матерь милосердности, за нас молися, Матерь пречистая, за нас молися, Матерь беззаконная, за нас молися, Матерь непорушная, за нас молися, Матерь невинная, за нас молися, Матерь наимилейшая, за нас молися, Матерь наичудовнейшая, за нас молися, Матерь доброй роды, за нас молися, Матерь Створителя, за нас молися, Матерь Избавителя, за нас молися, Панна наимудрейшая, за нас молися, Панна хвалы годная, за нас молися, Панна прославленная, за нас молися, Панна могутная, за нас молися, Панна ласковая, за нас молися, Панна верная, за нас молися, люстра справедливости, за нас молися, столица мудрости, за нас молися, причина нашей радости, за нас молись, святыня духовная, за нас молися, святыня хвалебная, за нас молися, святыня славная побожности, за нас молися, ружа мистичная, за нас молися, вежа Давидова, за нас молися, вежа с кости слоновой, за нас молися,
Молися за нас, Świętaja Bogorodica. Kab stali się my godnymi obiecaniu Chrystowych. Молимся. Просим Ciebie, Panie Boże, dozwól nam, sługom Twoim, cieszyć trwałym zdrowiem duszy i ciała i prosławne zastupnictwa Najświętejszej zawsiody Panny Maryi. Maj łasku wyzwolić nas od ciepieraszniego smutku i одарить wiecznej radością. Przez Chrysta, Pana naszego. Amen. Чалавек нарадзіўся з любові. Чалавек з'яўляецца пладом любові бацькоў, якія далі яму цялеснае жыццё, а таксама пладом любові Бога, які ўдухнуў у яго цела несмяротную душу, прызначаную да вечнай любові. А значыць, натуральнае асяроддзе, у якім павінен развівацца і сталець чалавек, гэта любоў. Любоў у яе ўсебаковым вымярэнні, як філасофскім, так і духоўным, як натуральным, так і звышнатуральным. Любоў – гэта наша крыніца і мэта. Гэта таксама сродак, які вядзе да дасягнення гэтай мэты. Цяпер трываюць вера, надзея, любоў, але большая з іх любоў. Сэрца чалавека маленькае, але ў той жа час, якое яно змяшчальнае, паколькі можа змясціць у сабе як чалавека, так і Бога. Менавіта Бог павялічыў сэрца чалавека і даў магчымасць яму адначасова любіць стварэнні і створцу. Але адна справа тэорыя, іншая практыка. Адна справа магчымасць, а іншае выкананне. Як жа рэдка мы сустракаем сэрцы, у якіх была паўната адной і другой любові, а менавіта тая адна адзіная, скіраваная толькі на два прадметы – Бога і бліжняга. Не было табе месца ў нашых сэрцах ніколі. Нашыя сэрцы халодныя, закрытыя за эгоізму, самалюбства, пыхі, захаплення сабою. Як цяжка выйсці з гэтага сховішча ўласнага я і перайсці мяжу, якая вядзе да Бога і да бліжняга. Грэх робіць сваё, грэх выстуджвае, ахалоджвае любоў, сковае сэрца чалавека марозам непрыязнасці, панявіт ненавісці. Як далёка часам ад я да ты, ад майго да твайго. Як часта зарастаюць нашыя сцежкі да Бога і да брата, які з'яўляецца вобразам Божым. Як часта нашымі ўчынкамі кіруе не ласка, а натура, не добразычлівасць, а нянавісць, жаданне не добра, а зла, якое нам здаецца добром. І так узнікае балючая душэўная раздвоенасць, на якую скардзіўся святы Павел, кажучы, што робіць таго, што добрае, але тое, што дрэннае, бедны чалавек. Як жа часта прыгнятае нас гэтая немагчымасць рабіць добро, гэтая цяжкасць у рэалізацыі любові ў штодзённым жыцці, гэтая абыякавасць у малітве, у размове з Богам і ў размове з людзьмі. Мы адчуваем, што так не павінна быць. Мы злуемся на саміх сябе, што вынікі нашых справаў супярэчаць нашым намерам. Нам хацелася працягнуць рукі, але штосьці нас аштурхоўвае. Нам хацелася усміхнуцца, але на твары з'яўляецца нейкая грымаса. Нам хацелася прымусіць сябе вельмі быць ветлівымі, а перамагае непрыязнасць. Мы ўсведамляем, што гэта нейкая балючая хвароба, імя якой абыякавасць. Сэрца Езуса дабрыні любові поўнае. Распалі маё сэрца тваёй любоўю, каб магло яно зноў любіць Бога і людзей. Пане, ты ўсё ведаеш, ты ведаеш, што я люблю цябе. Твоей обороне отдаемся,
Świętaja Bogorodica, u naszych potrzebach nie pogardzaj maleniem naszym. Jak wszelakej złej przygody, wybawlaj nas zawsiody. Panna chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, opiekunka nasza, sucieszalnica nasza, Ty zastupnica nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synu swojemu nas daruczaj, Synu swojemu nas oddawaj.